Когда сразу зашел в дом, в первой комнате лежал один человек на кровати. И сразу во второй комнате, когда открыл дверь, второй человек здесь лежал. И видно, пламя было, поднималось вверх к потолку. Все, я сразу вытянул второго человека. А я смог сам на своих ногах выйти. Што адбывалася ў тыя некалькі хвілін, якія для двух жыхароў вёскі Вулька-1 сталі лёсавызначальнымі, Ігар Клімчук дагэтуль помніць да драбніц. Па дарозе дамоў пасля дзяжурства супрацоўнік патрульна-паставой службы выратаваў на пажары двух чалавек. Я ехал домой тогда после дежурства и увидел то, что через окна открытые видно было, как идет возгорание. Я сразу развернулся, подъехал к дому, через окно увидел, что здесь еще лежит на кровати человек. Я сразу позвонил 101, сообщил, что именно в Вульке 1 возгорание деревни. И сам пытался сразу быстро зайти в дом. Свайму выратавальніку Антон і Віталь Калешкі, канешне ж, дзякуюць. Разумеюць, калі б не ён, сыход мог быць зусім іншым. Не адмаўляюць і ўласнай віны. Прычынай пажару стала курэнне ў ложку ў нецвярозым стане. Наверное, пора задуматься. Ну, да, уже давно пора. Уже за полвека прожил я, он там младше за меня. А я уже 51 год прожил, уже давно надо задуматься. Давно. Да я уже сам знаю. Иногда мне такие мысли уже давно приходили. У міліцыі Ігар Клімчук ужо амаль 14 гадоў, патрульна-паставым са жніўня мінулага года. Ахова грамадскага правапарадку – яго штодзённы клопат. Дежурство заступает с 5 вечера до 16 часов, до 2 ночи, до часу. Служба заступает с инструктажа в РОВД. На маршрут патрулирования заступаем совместно с напарником, обходим маршрут патрулирования, периодичность маршрута, там получается около, длина маршрута около километра. На службе Ігара Клімчука характарызуюць станоўча, нават жартуюць. З пажарамі іх супрацоўніку чамусьці шанцуе. Аналогичный случай похожего характера произошел еще в декабре прошлого года, когда Игорь Павлович вместе со своим коллегой на маршруте патрулирования, проезжая по улице Комсомольская в городе Лунинце, тоже увидели задымление, соответственно, оперативно позвонили на горячую линию 101. В ходе проведенных мероприятий была спасена человеческая жизнь. У мінулым годзе на тэрыторыі Лунінецкага раёна зафіксавана 52 пажары. 6 чалавек загінулі. Прычынай 4 пажараў стала курэнне ў ложку ў нецвярозым стане. У раённым аддзеле МНС адзначаюць, калі б не гераізм прапаршчыка Клімчука, статыстыка гэтага года распачалася б з трагедыі. Руководство Лунинецкого районного отдела по чрезвычайным ситуациям выражает слова искренней благодарности за бдительность и проявленный героизм при спасении двух человек на пожаре. Мария Кобец, Ирина Корольченко, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест». Героями не рождаются, героями становятся.